мы не будем наракаць на гісторыю і на наших продкаў, у якіх не атрымалася. У іх атрымалася менавіта таму, што мы зараз з вами тут сядзім і абмяркоўваем гэтую Беларусь. Раскажу. Ужо сам сябе пераканаў. Зразумейце ступень інфантыльнасці людзей. А як? Сілавы сцэнар прапануеце? Выкладчык. До зброі закликаете, что? Вы провокатор, Змитер. За 2 дня нация не делается. Это процесс пошука. Соблазняют тем, что они белорусы. Честность – это не национальная идея. Протягиваем шукать, промовлять, намацывать белорусскую национальную идею. Усім прывітанне. В эфіры чарговы выпуск праграмы Ідэя X. Праграмы, падчас якой мы працягваем шукаць, прамаўляць, намацаваць беларускую нацыянальную ідэю. Як звычайна, з вами Зміцер Лукашук, а шукаць і прамаўляць нацыянальную ідэю мы сёння будзем з маім шаноўным госцем, гісторыкам, культурным антрополагам, выкладчыкам Андрэем Коласам. Прывітанне, спадар Андрэй. Добрый день, спадар Змитер. Ну вот я рады, что мне вось такі чалавек, культурны антрополаг, потрапіў у руки. И вот вы мне зараз скажите, что ж таки с пункту гледжання вось этой культурной антропологии, культурніцкай, як правильно тут выказаться, я не один раз чуў про тое, ну что ты прычапіўся до гэтай нацыянальнай ідэі, что вот беларусы не сфармавалі яе, не вызначыліся, увогуле, можа быть, не завершили нейкія, можа, свои нацыябудаўнічыя працэсы, там яшчэ то ли мы там самавызначэнне, самаідэнтыфікацыя, ну можа такі у нас шлях. Вось наш беларускі, что нам вот гэтага конкретнага не трэба. Да, увесь свет прайшоў таким шляхам, а у нас один их вот такі. Скажите мне, с пункту гледжання вот антропологии культурніцкай, можа сапраўды ну так ёсць, вот ці вот як оно бачыцца? Добрае пытанне. Ну сапраўды я вам так скажу, беларусы нічым не адрозніваюцца ад іншых нацый, так і дакладна мы праходзім той самы шлях, як і ўсе еўрапейскія нацыі, ды і увогуле падобныя на іншыя нацыі. Беларусы не асаблівыя, просто у кожнага свои тэмпы развіцця. Вось і ўсё. І для Беларусі, вось для беларускай нацыі нічога такога звыш ненатуральнага не характэрна. Просто зараз у гісторыі такі перыяд. І пошукі нацыянальнай ідэі, яны гэта добра, але ж я думаю, что напрыканцы нашай праграмы вы зразумееце, што і шукаць-то яе асабліва і не трэба. Толькі мне патрэбна будзе час, каб вам патлумачыць вось увесь ланцужок, так? Глядзіце, беларуская ідэя і ўвогуле любая ідэя нацыянальная, яна у нацыі можа быць, а можа не быць. То есть нацыі часам жывуць маюць у сваёй гісторыі такія перыяды, калі ў іх няма нацыянальнай ідэі. Ну просто давайте мы тады, спадар Андрэй, по ходу я вас не перабіваю, не спрабую збіць з думкі, я просто хочу удакладнення адразу по ходу, каб не вяртацца. Вы кажаце про нацыі, а беларускі этнас як нацыя склаўся? Я думаю, да. Гэта безумоўна. Што значыць склаўся? Вось па якіх крытэрыях мы можам гэта вось падлічыць? Ну, давайте так. Калі я сябе атаясамліваю беларусам, вы сябе атаясамліваеце беларусам, і большасць людзей сябе атаясамліваюць беларусамі, значыць, все, у нас ёсць некая супольнасць. Ну, як культурны антрополаг, калі вы на гэта напіраеце, я вам скажу, што у нас ёсць некі пэўны арэал, так, і пэўная як бы людзі, якія пражываюць на этом арэале, так, гэта пэўная супольнасць людзей. І калі мы адзін аднаго называем беларусамі, значыцца, мы ёсць, мы існуем, і мы сфарміраваліся. Просто мы сфарміраваліся вось такім чынам, што большасць рускамоўная, так, на дадзены момант, што большасць там прытрымліваецца нейкіх сваіх ідэй. Але мы ёсць, і мы ёсць не толькі там на мапе, на якой, мы ёсць у жыцці, мы адзін аднаго
у нас есть, скажем так, мы один одного познаем, у нас есть такие, скажем так, психалагічныя альбо психічныя маркеры, калі свой чужы, у разумееце? чым яно выяўляецца? Калі мы кажам, вот вы кажаце, вот мы, конечно ж, там вот мы называем сябе беларусамі. Я ведаю шмат людзей, якія, пачуўшы ад Лукашэнкі мы рускія со знаком качества, сказали: о, точно, якія беларусы, мы рускія со знаком качества. Ёсць шмат тых, якія кажуць: да мы тутэйшыя. А ёсць тыя, якія кажуць, нам трэба адмовіцца ад гэтай саманазвы беларусы, гэта чорная метка на нашым этнасе, мы ліцвіныя. Ну, насамрэч, праўда, ідэй вельмі шмат. Але ж вы памятаеце такую песеньку, каб любіць Беларусь, нашу родную маму, трэба ў розных краях пабываць. Вось менавіта тады, калі ты з'язджаеш з Беларусі, калі ты жывеш там пэўны час, і калі ты сустракаеш чалавека, які размаўляе з табой на адной і той жа мове, ты адразу бачыш... На адной і той жа мове якой? Па-руску? Дык хоць па-руску, дык хоць па-беларуску. Тут не істотна. Тут істотна, што ты вылучаеш маркер свой-чужы. Так а ў чым ён выяўляецца? Я вам раскажу гісторыю. Выбачайце, я не перабіваю, просто удакладняю. Так, добра. Мы ідзем па Брусэлю з выдатным нашым беларусам, музыкам, Джагерам, Олегам Мінаковым, і ён кажа, вот а там нехта вот прогучалі по-руску нейкія словы там з іншага там боку дарогі. І ён кажа, зараз у Брусэлі, увогуле у Бельгіі, да увогуле на захадзе вельмі, а это было ўжо где-то сярэдзіна 22-го года. Ён кажа, вельмі шмат уцекачоў з Беларусі, з Украіны, бо ўжо пачалася паўнамаштабная вайна, з Расіі той же самай. І кажа, вот я пачуў зараз по-руску, хто гэта? Я разумею, што адтуль з нашых краёў, але хто гэта? Рускі, украінец, беларус, я не ведаю, там адзначыў для сябе і пайшоў сабе куды ішоў. А калі я пачуў па-беларуску, вот ён маркер, я ведаю, што гэта свой. А вот вы кажаце, неважна на якой мове, па-руску, па-беларуску ёсць маркер. Тады які ён паводле вас гэты маркер? У чым ён? У чым маркер? Маркер хіба што у агульных каштоўнасцях. Таму што мне падаецца, ну не то што падаецца, я ў гэтым упэўнены, што рускамоўны беларус значна бліжэй мне, чым рускамоўны рускі альбо рускамоўны украінец. Я вось толькі што да вас ехаў у таксі на перадачу, і там быў таксіст, ён з Гурзуфа. Толькі вось 20 хвілін таму. І мы з ім размаўлялі паўгадзіны, пакуль я ехаў. І ведаеце, вось у мяне быў маркер, ён чужы, ён не свой, ён не мой. Хаця у яго украінскі пашпарт, но ён чужы вось. І разумееце, гэта каштоўнасці. Пакуль мы з ім размаўлялі, я зразумеў, што ў мяне іншыя каштоўнасці, бо я палітычны там тут уцекач, а ў яго, ён просто прыехаў адтуль, ён за рускі мір, але ён адтуль ездзіць у Польшу працаваць. Разумееце, бо розныя каштоўнасці. Ён так чакаў рускі мір, правда ж напрыканцы паездкі сказаў, што ўсё ж такі не тое, чаго чакаў. Не той рускі мір прыйшоў. Рускі мір прыйшоў, якога чакалі. Ну, вось бачыце, часам бывае, што людзям патрэбныя годы, каб зразумець тое, што, напрыклад, некаторыя, так разумеюць, натуральна для ўсіх гэта ўсё. Таму, ведаеце, маркеры ў каштоўнасцях палягаюць. І так, беларуская мова таксама і ёсць каштоўнасць. І проста гэта такая відавочная каштоўнасць, яна такая, як бы нам адразу чуецца, і мы адразу можам сказаць, свой ці не свой. А калі на рускай мове размаўляюць, то тут ужо трэба глядзець, можа, на акцэнт, можа, як бы адразу глядзець на інтанацыю. І таксама, ведаеце, і ў Беларусі, і тут за межамі я таксама бачу, можна з людзьмі размаўляць і на рускай мове, але я бачу, што каштоўнасці не супадаюць. Тым больш я працаваў же ж гэтым экскурсаводам, і экскурсій было шмат. І прыязджалі і на рускай мове, на украінскай, і все роўна асноўны маркер гэта каштоўнасці. І людзі вось менавіта па гэтаму і вылучаюць сябе як некую пэўную нацыю. Добра, якія каштоўнасці аб'ядноўваюць беларусаў у гэтую нацыю? Я думаю, што
я зараз можа непапулярную рэч скажу, так Для гэтага я вас і запрасіў, а то прыходзяць усе і такія папулярныя рэчы кажуць. Добра, гаспадар Зміцер, тым больш што вось прадвыбарнай кампаніі нельга такога казаць, але я скажу шчыра, каштоўнасці наша хата скрайняя каштоўнасці беларусаў, мне падаецца нармальнай каштоўнасцю гэта хата, якая стаіць, ну, з краю не чапайце, гэта сям'я, якая жыве ў гэтай хаце, гэта свой там агародзік, так, гэта свая дзялянка, і гэта нашыя каштоўнасці. І калі мяне пыталіся, вось чаму там у нас у беларусаў там бедненька, но чистенька, я кажу, ну, бо у нас каштоўнасць такая, вось чысціня на сваёй, ну, у сваёй, хоць і хатах з краю, але там мусіць быць чыста, мы не прэтэндуем там на сярэдзіну вёскі, правда ж? Ну, я не ведаю, ці вы зразумелі мой пасыл, так, але вось нас гэта аб'ядноўвае, таму што мы, як беларусы, мы в асноўным, ну, я магу так сказаць, што мы даволі такі цярпліва-кансерватыўная нацыя сама па сабе, так, якая, ну, такая не даволі такі моцна амбіцыйная, так, ну, амбіцый у нас асаблівых і няма, і такіх нацый таксама шмат, і насамрэч я, можа, такія рэчы кажу, ну, гэта не кепска. Ну, не кепска тое, што мы такія простыя, тое, што мы жывем самі, і мы, напрыклад, можам радавацца жыццю беларусы у сваёй краіне, і ўсё, нам не трэба, як, напрыклад, у рускіх, там, вось, яны не могуць жыць шчасліва, пакуль нехта там жыве шчаслівей за іх, так, ну, я умоўна кажу. Вось гэта не кепска тое, што мы хатаскрайнія, тое, што мы можам жыць у сваёй Беларусі і не чапаць там суседзей, і ввогуле там не бегаць і не заклікаць, аддайце нам там Вільню, Беласток альбо Смаленск. Ну, жывем і жывем, дай Бог, каб захаваць тую Беларусь, якая у нас зараз ёсць. Ну, я спадзяюся, вы зразумелі думку маю. Ну, я вас, можа быць, здзіўлю, але насамрэч вось гэтую непапулярную думку мы ўжо на сваёй праграме цягам у яе выхадаў чулі не адзін раз. І пра тое, што для беларусаў як нацыянальная ідэя гэта свой кавалак зямлі, гэта прычым пажадана, каб это была свая земля конкретно там прыватная уласнасць, і тут маецца ці конкретны кавалак зямлі, ці это прыватная уласнасць, ну, на нейкую іншую такую, што сваё, можна сказаць. Это і Паліна Прысмакова нам агучвала пра гэта, і казаў Андрей Вітушка, наш вядомы лекар, які таксама казаў, што вось дачка, вось свой кавалак зямлі, там все чыстенька, добренька. Так што вы не арыгінальны у гэтым, але вы мне з іншага скажыце, вот каб на сваім кавалачку, вось на гэтым, на сваёй хатцы, якая з краю стаіць, тым больш ад усяго, там я не лезу і вы да мяне не лезьце, усё чыстенька, усё ў парадачку, усё там добра уладкавана, а адказнасць за краіну, дзе яна? Вот у мяне тут добра, а там хоць трава не расці, хоць там сядзіць Лукашенко сабе і сядзіць. Ну вот, а моя хата з краю, ко мне не лезуць, і я не полезу. Ну вось бачыце, вельмі прыемна, што думкі не толькі такія ў мяне аднаго, і пра сваю зямлю, пра новую зямлю наогул першым сказал Колас. Не я Колас, а Якуб Колас, і напісаў такую паэму «Новая зямля». І вось... Дарэчы, якая назва моцная, так? Новая зямля. Ну, мы не пра гэта. Вось вы мне кажаце пра дзяржаву, калі кожны хатаскрайнік, то хто будзе адказваць за ўсё? Вось бачыце, мы паспрабавалі ў 2020 годзе, сабраліся ўсе хатаскрайнікі, ну, я умоўна кажучы, да, вось калі мы так у такіх тэрмінах размаўляем з вами. Ну, сабраліся хатаскрайнікі, і што? Давайте прааналізуем з вами, так? Хто з нас, умоўна кажучы, выйшаў з адкрытым забралам, так? Не з хатаскрайнікі, ну, вось з адкрытым. Хто? Ну, я вам скажу, хто. Адзінкі, тысячы, іх тысячы чалавек, але гэта дробязь у параўнанні з усім. Усе, ведаеце, як выходзілі? Усе выходзілі по-русски обезличено. Ну, то есть схавали свою личность, бо у толпе добра 600 тысяч нас на марше пройшли. Так, правильно, 600 тысяч. Але усе не хотели вельмі просто выйсці з пад'езда і
у гэтую толпу зайсці, тому что мы хатаскрайнікі, у нас свая кватэра там недзе там умоўна кажучы на Пушкінскай, так, і мы пайшлі, гэта просто зрабіць. Ну, як бы больш складана прыйсці на працу, зайсці да свайго дырэктара, ну, сабраць людзей, сваіх калег, зайсці да дырэктара і сказаць, вось ты назначэнне з Лукашэнкі, ну, там, і давай альбо ты з намі, альбо сыходзь з пасады. Такога амаль што нідзе не было. Ну, былі там выпадкі адзіныя. А дзе я вось жыў ва Ваўкавыскі, гэта было? Нет, у нас ва Ваўкавыскі таксама выйшло там 3-4-5, ну, на самых піках дэманстрацый. А дзе гэтага не было? Таму што, ну, што, Ваўкавыскі лясгас, альбо там Ваўкавыскі электрасеткі сабраліся разам і прыйшлі да свайго начальства, якое прызначана, ну, праз ланцужок, ну, Лукашэнкай. Не прыйшлі. Таму вось гэта вось наша хатаскрайняя ідэя, яна і вылілася ў такія вось пратэсты, дзе, ну, мы былі по-руску, добрае слово, абезлічаны, то есть абезлічаныя пратэсты, абезлічаныя лідары, вось гэтыя нехта. Вы зразумееце сутнасць. У нас самы папулярны канал быў нехта, ён абезлічаны, вы разумееце? І таму аб чым мы можам казаць? Чаму у нас там не атрымалася? Дык у нас і не атрымаецца, таму што вось калі ты выходзіш і хаваеш свой твар, і выходзіш як бы ты супраць, ну, ты як бы супраць, і ўсе ведаюць, но ты баішся пайсці на працу да сябе, вось, і калі ты, напрыклад, падпісаны на нехту, но ты баішся у сябе там, у сваім чаце працоўным, там, дзе твой дырэктар, ты баішся нешта напісаць, вось у гэтым і праблема, чаму у нас не атрымалася. Вось такія беларусы, і над гэтым трэба думаць, і я таксама думаў, і я зразумеў, чаго там нам не хапіла, я пра гэта думаў. Вось бачыце, ну, на жаль, я упэўнены, што у нас будзе яшчэ другая спроба. Будзе. Другая-то спроба, можа, і будзе, там больш што яна ўжо далёка не другая, калі прыгадваць і тое ж самае паўстанне Касцюшкі, і Каліноўскага, і слуцкі збройны чын з БНР, і там, скажем, партызанскія атрады пасля другой сусветнай вайны, якія там супраць бальшавікоў змагаліся, і ўсё астатняе можна прыгадваць, але так і не атрымалася. Ну як не атрымалася? Атрымалася. Ну... А што атрымалася? Вось вам это такое... атрымліваецца, гэта закладзена ў падсвядомасці, ў нейкім генетычным кодзе, как бы наканаваная параза? Не, вы не правы, Зміцер. Вы паглядзіце... Я не сцвярджаю, я пытанне задаю. Ну, я просто так, прабачце. Вы паглядзіце, чаму не атрымалася. Атрымалася. Вось у нас заўсёды песімістычны погляд на гэта ўсё. Не, атрымалася. Таму што калі вы пачнеце чытаць нашых пісьменнікаў, якія пісалі яшчэ пры царскім рэжыме, якія пісалі яшчэ ў міжваенны перыяд, тыя іх творы і тое, аб чым яны марылі, дык я яшчэ і задамся пытаннем. А былі б яны радыя, што зараз хай і лукашэнкаўская, але ёсць Беларусь. Былі б яны рады 93-му году, 94-му, 2000-му, 2020-му. Я думаю, так. І Янка Купала, і Якуб Колас. Яны пісалі вершы «Маладая Беларусь». Яны хацелі, каб яна паўстала. Яна паўстала. Яна ўжо ёсць. Яе ўжо не... З ёй, ведаеце, як той же самай песенькі, з ёй нічога немагчыма зрабіць, не зруйнаваць, ну, памятаеце, так? Не спыніць. Яна ёсць, просто, ну, зараз такі перыяд, і не трэба апускаць рукі, не трэба, ну, трэба працаваць, ну, насамрэч, трэба думаць больш, спачатку думаць, а пасля нешта рабіць, ну, не нешта, а пэўныя крокі для гэтага. Але ж у нас уже ёсць пляцоўка, і час зменіцца, і зменіцца фармацыя, і мы можам з вами праз год альбо праз два тэарэтычна можем уже сустрэцца ў Мінску на Еўрарадыо недзе там на праспекце, і вы возьмеце у меня інтэрв'ю, і мы скажем, ну вось яна вось атрымалася. Просто, ну, давайте я як гісторык, як культурны, як вы падкрэсліваеце, антраполог, разглядаю гэта ўсё ў храналагічнай паслядоўнасці, просто, ну, такі зараз перыяд, нічога страшнага няма. Беларусы ёсць, ну, губляем мову, ну, аднаўляем, што зрабіць? Працуем, вы працуеце на беларускай мове. Так, я працаваў там у каледжы на беларускай мове, выкладаў свае прадметы. Ёсць такія людзі, якія працуюць адрадзім, нічога. У мяне у параўнанні з 1910-м
1927 і ўвогуле з рэпрэсіямі 1939 годах, калі нашу інтэлігенцыю вырезалі, ну, параўнанні з тымі часамі, калі не было ніякай самастойнасці. Хай у нас зараз Лукашенко, але ён значна больш самастойны, чым там Машэраў альбо нехта іншы. Ну, бачыце, ну, прагрэс ёсць. І просто у нас такія все, ведаеце, глядзяць все, ну, нам кепска, і все ўжо там панурыя настроі такія, нічога не атрымаецца. Да і все атрымаецца. Я хочу просто вось звярнуцца, ну, можа, для телегледачоў, кажу, гледачоў Еўрарадыё, да не трэба так думаць, таму што гэта яно, як бы, гэта дэструктыўныя думкі. Ну, яны не надаюць нам некага, ну, я разумею, так, зараз агульная разачараванасць, я разумею, зараз на мяне паляцяць там крытыкі вельмі шмат. Ну, хай ляцяць. Я так не думаю. У мяне таксама быў перыяд стомленасці ад усей барацьбы. Вось тое, што я зараз менавіта пайшоў у палітыку, так, ну, коордынацыйную раду, гэта ўжо ўсё перыяд пайшоў другі. І я хочу с таким чынам показаць беларусам, што, ну, пачакайце, да, мы уже так чакалі доўга, уже 20 з нечым гадоў чакайце, но не бывае так, што гэта будзе вечна. Яно-то, канешне, як спявае Лявон Артурович, чаканне дастала з аднаго боку, з другога боку, колькі стагоддзяў ужо беларусы чакаюць. Ну, там паспрабавалі узгаданыя ўжо мной і паўстанне Касцюшкі, і Каліноўскага, і БНР, і нічога не атрымалася. І ўсё чакаем і чакаем. Як нічога не атрымалася? Дзяржава ёсць? Дзяржава ёсць. Дзякуючы беларусам, якія прагаласавалі на гэтым самым, як называецца? Рэферэндуме. На рэферэндуме за захаванне Савецкага Саюза, нават больш аддалі галасоў, чым усе астатнія грамадзяне іншых рэспублік. Так, Зміцер, ну так прагаласавалі, так як культурны антраполог вам скажу, да, у нас другіх беларусаў няма іншых, ведаеце, я разумею, што іншых няма, так... а з гэтымі што мы пабудуем? Працаваць патрэбна, будаваць і працаваць. Вось глядзіце, я вучыўся у 2 універсітэтах і пасля прыехаў выкладаць у сябе Ваўкавыскі каледж. Ну, Ваўкавыскі правінцыйны каледж, дзеці пасля 9 класа, студэнты там попрыходзілі, в основном дзяўчынкі такія, ну, нармальненькія, сярэдненькія. А я такі думаю, господи, ну што ж мне там за кантынгент дастаўся? Ну, пасля Мінска, пасля Вільні, пасля ІГУ. І ведаеце, што я зразумеў адразу на там другі тыдзень работы? А ў мяне іншых няма іншых студэнтаў. Вось яны мае рэгіянальныя ваўкавыскія дзяўчынкі. Вось яны мае студэнты, і трэба з імі працаваць. І іншых у мяне не будзе ніколі. І я шчыра з 10 по 21 працаваў. І рабіў, як мог з іх беларусаў, і я бачу, што я гэта зрабіў. Дык давайте мы не будзем наракаць на гісторыю і на нашых продкаў, у якіх не атрымалася. У іх атрымалася. У іх атрымалася менавіта таму, што мы зараз з вами тут сядзім і абмяркоўваем гэтую Беларусь. Мы яе абмяркоўваем, і я думаю, што, глядзіце, калі там у 2045, у 2058 годзе будуць таксама абмяркоўваць гэта і абмяркоўваць ужо нас, як так, дай бог мы дажывем, там мы будзем сядымі старыкамі. Я думаю, яны будуць казаць, ну вось нашыя продкі змагаліся. Чаму у іх не атрымалася ізноў? Да, чаму у іх не атрымалася? Но яны будуць сядзець ужо ў Беларусі, вольнай, еўрапейскай, там будуць, ну вось, і ім будзе замінаць, нам замінае Лукашенко, а ім будзе замінаць, ну, які-небудзь там гендерны прынцып, альбо там некія праблемкі палягчэйшыя. Ну, вы разумееце, пра што я кажу. Я разумею, мне галоўнае, каб ім не замінала гаварыць тое, што іх кіраўнік сядзіць у Крамлі. Дык давайте так, вось асобна, так, кіраўнік у нас сядзіць, кіраўнік Беларусі сядзіць у Мінску, таму што кіраўнік, ён кіруе сваімі сілавікамі, а ён імі кіруе, паверце. Ну, калі б ён імі не кіраваў, то, я думаю, яны пайшлі бы наступам на Украіну ў 22 годзе. Таксама ён кіруе фінансавымі потокамі, а калі б ён імі не кіраваў, яго б уже змесцілі. Ён трывала трымае фінансавыя потокі. І ён кіруе грамадствам. Ён выдае законы, кепскія законы, але ён іх выдае, і грамадства, не хочучы, ну, а яно падпарадкоўваецца, ён пераламывае нашых людзей там зараз, вось сёння, учора, ён іх пераламывае, яны не хочуць, яны падпарадкоўваюцца, яны ідуць, яны разумеюць, як гэта
кепска, але людзі все ж таки ён іх ламае. Ну таму як бы сказаць, што кіраўнік сядзіць у Крамлі, ну вы бачылі таго кіраўніка ў Крамлі, там такі ж самы, як і наш уже там я не пра гэтага цяперашняга кіраўніка, а пра тое, што калі так пойдзе далей, калі вы бачылі зараз апытанкі, якія ладзяць на вуліцах Мінска, блогеры беларускія, калі там задаюць, вот як по-беларуску будзе вось гэтае слово, і вось гэтыя вось наши звычайныя дзяўчынкі-хлопчыкі не могуць сказаць самыя банальныя словы, як яны по-беларуску гучаць, бо ім гэта не трэба, ім гэта не цікава, у іх рускі свет у галаве з гэтымі іхнімі ўсімі расійскімі выканаўцамі, і таму когда, ну, раз мы и так русские со знаком качества, так, ну, будет у нас, будем мы там 6 областями у складе Российской Федерации. И что? Не все так плохо. Я вам скажу так. Я думаю, что калі б была свобода, сапраўдная свобода на гэтых вуліцах, вы бы убачылі значна больш мовы, вывески на беларускай мове, значна больш СМИ, каналаў, тэлеграм-каналаў і ўсяго. Вы бы гэта ўбачылі. Мы не можам параўноўваць, нельга параўноўваць тое, што зараз, бо мы знаходзімся ў розных умовах, ведаеце, і умовы гэтыя неспрыяльныя. Я упэўнены, што выбух будзе і нацыянальны выбух. Я ўжо бачу па такіх дробных паказчыках, якія кажуць пра тое, што беларусы не забываюцца за беларускасць. Ведаеце, па якіх? У Мінску вельмі мала беларускіх школ. І туды чаргу займаюць за 2-3 дні. Бацькі сядзяць на прыступках чаргу, каб запісаць дзіця ў беларускую школу. Ну, это не паказчык. Калі гэта на мільённы і там больш за мільён чалавек горад 2 школы, то стварыць чаргу не так складана. Я вам скажу добра, но калі добра, давайте другі паказчык возьмем. Шмат у нас Amazon альбо там Wildberries альбо некія сеткі дасылаюць на пакупак сцягаў беларускіх альбо расійскіх. 0, там нулі, там 20 сцягаў купілі. А бачылі, колькі сцягаў куплялі бела-чырвона-белых, ну, калі былі пратэсты. То есть народ галасуе. Народ, тут не трэба падаць у песімізм і ай-ой, все пропало. Нічога не пропало. Вось я, як гісторык і культурны антрополог, уже больш не буду гэтага казаць, я вам так раскажу. Уже сам сябе пераканаў у гэтым. Так, ну, глядзіце, я вам так скажу. Справа ў тым, што тое, што адбылося ў 2020 годзе, яно таксама яшчэ не было відно ў 16 альбо ў 17 не было відно. І было шмат людзей, вось якія таксама пасыпалі голову попелам і казалі, ўсё, не атрымалася, русіфікацыя ідзе. Паглядзіце, беларусы умеюць схаваць у сябе некае зярнятка беларускасці, і пасля яно прарасце рана или позна. А ведаеце, дзякуючы чаму? Таму што хатаскрайнасць. Таму што хатаскрайнасць дазваляе захаваць гэтае зярнятка. Ну, і я думаю, што вось... Не, я не кажу, што гэта наша беларуская нацыянальная ідэя. У нас тут перадача пра ідэю, так, гэта не беларуская нацыянальная ідэя наша скрайнасць. У мяне, я ўвогуле хочу сказаць пра другое, што у нас ідэя пакуль што няма, яе няма, і я вам, калі хочаце, раскажу, як чаму няма, і... Ну, раскажыце, таму што з аднаго боку сапраўды цікава, а можа, чаму? Можа, нам не трэба? Ну, вот такія мы людзі, усім трэба, а нам не. Ну, давайте так, давайте пачнем з таго, што нацыянальная ідэя, нацыя жыве доўгі час, пастаянна. І у нацыі ёсць перыяды, калі ёсць нацыянальная ідэя, потом яна знікае, потом зноў ёсць, потом зноў знікае. У нас зараз няма. А калі яна нараджаецца, вось калі яна з'яўляецца, ну, у нацыі, разумееце, ёсць свой жыццёвы цыкл нараджэння, пік і смерць нацыянальнай ідэі. Вось калі яна нараджаецца ў крызісе. Любая нацыянальная ідэя, яна прадукт крызіса. Ну, у яе яна з'яўляецца не проста прадуктам, яна з'яўляецца адлюстраваннем
ад мінулага да будучага. Вось глядзіце, вось у французаў была такая нацыянальная ідэя свабода, равенства і братства. Ну так вось. Як яна нарадзілася? Праз крызіс. Гэта вялікая французская буржуазная рэвалюцыя радзіла такую ідэю. І ўсё, і яны пачалі жыць, дзе, ну, свабода, равенства і братства. Вось пачалі так жыць. Вось ein Reich, ein Volk, ein Führer, так, ідэя нямецкая. Праз які яна крызіс нарадзілася? Ну, вы ж чыталі Рэмарка, так, у 20-е гады. Гэта крызіс Германіі. І ім, ну, трэба было аб'яднацца, і яны сказалі, мы адзіны народ, нам патрэбен адзіны лідар, каб змяніць гэтую сітуацыю. І вось яна нарадзілася. Яна, правда, у 45-м памерла. Ну, яна была. Ніхто ж не скажа, што гэта не было. Так, я ўсё зразумеў. Я з вами згодны, што у крызіс нараджаецца, і толькі вашыя словы пра крызіс і пра тое, што у нас нацыянальнай ідэі зараз няма. Ну, значит, все нормально, мы не ў крызісе. Давай, ну мы ў крызісе, у нас крызіс пачаўся ў 20-м годзе, ён у нас зацяжны, нічога страшнага. Французы у сваёй рэвалюцыі там гадоў 12-15 біліся, так што давайте яшчэ трываць. Я не ведаю, калі гэта скончыцца, і ніхто не ведае, ніхто не так, чакайце, нам же ж кажуць, што зараз час прыспешыўся, все адбываецца значна хутчэй. Што мы раўняемся на 1800-е гады? Хто вам такое кажа, што час прыспешыўся? Некаторыя працэсы немажліва прыспешыць. У жанчына яна цяжарная 9 месяцаў. Мы зараз цяжарныя нацыянальнай ідэі, цяжарныя. Я вам даже магу назваць... Колькі вынашваць будзем? Я скажу. Хотите, я скажу, калі вось будуць роды нашай нацыянальнай. Давайте, нарэшце, хоць мне гэта і страшна чуць, што тады скажуць, ну ўсё, праграму закрывай, тады ўсё разрадзіліся. Ну, але тым не менш, рызыкуем, давайте. Калі мы з вами вернемся ў Мінск, і калі мы паразумеемся з тымі людзьмі, якія там зараз трымаюць уладу. Вось гэты сімбіоз, я не ведаю, як гэта спалучэнне дасць нам магчымасць нарадзіць нашу нацыянальную ідэю. Толькі менавіта са спалучэннем, з нашым вяртаннем, таму што нас тут 500 000 па-за мяжой, там 8 мільёнаў у Беларусі у канцлагеры, так? І вось калі мы спалучымся, вось тады яна нарадзіцца. Яна нарадзіцца не ад таго, што тут вы запросіце мяне, альбо там запросіце яшчэ шмат інтэлігенцыі, разумных людзей, і будзем мы яе тут прыспешваць роды. Мы не зможам прыспешыць роды нашай нацыянальнай ідэі. Зразумейце вы гэта. Кесарева сячэнне зробім. Вось, вы менавіта гэта і збіраецеся зрабіць кесарева сячэнне нашай нацыянальнай ідэі. Нет, яна нарадзіцца тады, калі вось атрымаюцца вось гэтыя тры словы, як свабода, равенства і братэрства, так, яны атрымаюцца ў беларусаў. Я не ведаю, як яны будуць гучаць, але я дакладна ведаю, як толькі мы з вами вернемся ў студыю Еўрарадыо там у Мінску, то вось нашыя інтэлектуалы, людзі, якія разумнейшыя за нас з вами, яны яе аформяць. Яны не ствараюць нацыянальную ідэю. Яны яе яны вышукваюць яе, яны адчуваюць як бы будучыню Беларусі, і яны яе проста аздобяць, ну як бы як агранку алмаза зробяць, і ўсё, яна будзе прыблізна праз паўгады, праз год, калі ўсе умоўныя беглыя туды прыедуць, як мы з вами, да, усе палітычныя вярнуцца, ну, усе, хто захоча. І гэта будзе нараджэнне беларускай нацыянальнай ідэі. І не то, што нараджэнне, народзіць яе нацыя, таму што гэта ідэя будзе аб'ядноўваць і звычайных людзей, рабацях, і інтэлігенцыю, і будзе і ўладу аб'ядноўваць, і кожны будзе бачыць у ёй, у гэтых трох словах, ён будзе бачыць будучыню. Таму што нацыянальная ідэя, яна супрацьстаіць усяму мінуламу. Яна адлюстраванне мінулага, зразумейце гэта. Вось тое, чаго нам зараз не хапае, тое будзе закладзена ў нацыянальную ідэю у Беларусі, калі мы з вами вернемся, і там адбудзецца вось гэты, як это сказаць, ну, па-рускі гэта гучыць «чудо произойдет». Вось, і гэта будзе адлюстраванне. Нам зараз не хапае чагосьці. Значыцца, мы вось гэтае чаянне, усе нашыя, як бы, мы туды будзем укладаць у нашу ідэю. І яна будзе праектам нашага будучага, ну, таго будучага, якое хочуць беларусы.
я спадзяюся вы зразумелі і таму ну як бы зараз яе шукаць ну я размаўляў я глядзеў вашыя перадачы таксама і мы ходзім бедныя шукаем ну калі мы шукаем вось пошук адбываецца то ўжо як бы падразумеваецца што нацыя што ідэя ўжо ёсць ну калі ты яе шукаеш то значыць яна недзе ёсць а я кажу яе шукаць яшчэ зарана і яшчэ няма мы цяжарныя мы яе народзім і гэта мае ўласныя думкі я магу памыляцца я не ведаю як яно будзе но у гісторыі звычайна так вось французы жылі так пасля раз ім не хапала свабоды равенства і братства і ў іх нацыянальная ідэя амерыканцам трэба была мара амерыканская мара і яны жывуць ну гэтай марай ну ім патрэбна было а дагэтуль у іх мары не было там ну там памятаеце это дэпрэсія была вялікая а дагэтуль там бардак быў насамрэч бардак з гэтымі напрыканцы 19 стагоддзя там ведаеце такое сабе было дзяржава яшчэ ў плане закону і парадку таму бачыце я ўжо сканчваю так я думаю што вось таго што нам зараз істотна не хапае тое і мы укладзем у гэтыя тры словы і такую будучыню мы будзем будаваць беларускую там у Беларусі я не ведаю гэтыя тры словы і ніхто вам зараз іх не скажа яны самі народзяцца мы будзем іх адчуваць вось ведаеце як тое самае адчуванне калі мы пайшлі на першы наш марш ну ось ты чуеш што трэба і ты пайшоў баішся не баішся і мы будзем тое самае адчуваць я спадзяюся што хутка што год 2 3 4 5 я не ведаю сколькі но мы будзем гэта адчуваць і тады ўсё тады просто Зміцер Лукашук напіша ну там ты 1 2 3 і будзе ўжо перадача там некая іншая ведаеце даследчыкі ось французскага вот это шляху сцвярджаюць што ад пачатку с вашими словамі крызіса і да фармулявання вось гэтых трох словаў як нацыянальнай ідэі як лозунга свабода роўнасць братэрства прайшло ці то 100 ці то 120 гадоў ну гэта з аднаго боку але это так это лірыка тому что ну час жа ж тады быў запаволены то зараз прыспешыўся хоць народы не ўплывае але ведаеце калі ў 21 годзе я з'язджаючы напісаў пост что мы хутка вернемся і как бы мы ўсё памятаем прыйшоў у каментары Сергей Навумчык які сказаў калі мы амаль 30 гадоў таму з'язджалі мы таксама былі перакананыя что мы хутка вернемся год 2 3 5 максімум і ўсё будзе а прайшло амаль 30 а Івонка Сурвіла якая верыла таксама што яна неўзабаве вернецца да гэтага часу жыве ў Канадзе і нават Рада БНР прыняла рашэнне і слушна прыняла як паказвае час рашэнне не перадаваць паўнамоцтвы Рады уладам Незалежнай Рэспублікі Беларусь у 94 годзе. Таму адкуль у вас такая... Мне падабаецца, конечно, ваш аптымізм пра тое, што вось мы там хутка вернемся, хутка разбяромся, хутка паразумеемся. Пытанне, дарэчы, таксама, як вы мяркуеце, паразумецца, як паразумеюцца тыя, хто біў з тымі, каго білі. Вот, і вот, што дае падставы так думаць? Ну так, першае, пра час. Час вяртання на Беларусь сапраўды ён непрадказальны і гісторыя заўсёды тут такія людзі міф такі ходзіць што гісторыя развіваецца па спіралі ну калі б яна развівалася па спіралі то можна было бы прадказаць тому што спіраль гэта рэч якая можна прадказаць не яна развіваецца хаатычна рандомна вось і менавіта таму немагчыма сказаць што будзе заўтра і сказаць пра час вяртання сапраўды тут цяжка зразумейце гэты час вяртання можа быць ён абавязкова будзе гэта дакладна вось але ці дажывем мы ну вось такі прыклад ёсць быў такі святы отец Нацан які вось быў заснаваў там у Лондоне беларускую бібліятэку і гэтак далей ён чакаў 40 год 40 з нечым там год но ён дачакаўся
дачакаўся і чакаў, я яго бачыў, я, дарэчы, вось купіў тую хату, дзе ён нарадзіўся. Ну, не тут, не сутнасць. Глядзіце, я яшчэ пра другое, пра тое, што так, некія кавалкі ідэі мы можам ўжо зараз выпрацаваць, але ж все роўна яна паразумение аб тое, аб якім вы кажаце, яно мае таксама некаторыя шляхі вырашэння. Можа быць грамадзянская вайна, можа быць сыход часткі людзей, якія падтрымліваюць рускі мір, і яны сыйдуць так, як зараз мы уцяклі. Гэта таксама верагоднасць вялікая, і паглядзіце, у гісторыі шмат прыкладаў і такіх. Можа быць паразуменне спакойнае, бяскроўнае, так, як, напрыклад, адбывалася незалежнасць, якую атрымалі краіны там Латвія альбо Эстонія, там, ну, там бяскроўна амаль што, там у Літве толькі падушылі трохі хлопцаў, так, танкамі расійскімі. Бачыце, розныя ёсць шляхі, і я скажу так, што мы не можам казаць пра шлях, мы можам толькі казаць пра тое, што менавіта паразуменне адбудзецца. Ну, яно не можа не адбыцца, так? Яно адбудзецца паразуменне, як яно адбылося ў 91-м годзе, і тыя, хто з'язджаў, напрыклад, я ведаю шмат асоб, асабліва яўрэйскай нацыянальнасці, тыя, хто з'язджаў у 70-е, 80-е, яны прыехалі і вярнуліся ў Маскву, прынамсі, ну, там, у Расію, прыехалі і бачыце, ну, і паразуменне произошло, ніхто там не выціскаў іх, не выганяў, не абражаў. Зразумейце адно, у нас такая праблема ёсць у беларусаў, што мы адмаўляем таму боку лукашэнкаўскаму, адмаўляем людзям, якія там, умоўна кажучы, хітрым такім людзям, якія і з нашымі, і з вашымі, мы ім адмаўляем у эвалюцыі. Праблема ў тым, што мы іх лічым закансервіраванымі людзьмі, якія будуць там, ну, яны таксама эвалюцыю, ну, і у іх таксама будзе эвалюцыя. У тых сілавікоў будзе эвалюцыя. Яна будзе абавязкова. Проста праблема ў тым, як мы на гэта ўплываем і як мы іх падтрымаем, гэтых сілавікоў, так? Бо, бачыце, я вось трошкі уйду ў бок, но вы зразумееце, што ў нас СМІ працуюць на грамадскасць звычайную, не сілавую грамадскасць, СМІ. У нас нету спецыяльнага сілавікоўскага СМІ, нету спецыяльнага сілавікоўскага канала, а гэта сотні тысяч чалавек, сілавікоў, сотні тысяч на Беларусі, сотні тысяч жонак, сотні тысяч дзяцей. І вы зразумееце, што вось бяда ў тым, што мы не працуем інфармацыйна, не змагаемся за іх галовы, ну, за іх думкі. У іх будзе эвалюцыя, такая эвалюцыя, якая была ў салдат Савецкім Саюзе. У тых афганцаў, якія прайшлі Афган, так? У іх же таксама была эвалюцыя. Но я магу меркаваць, што ўжо па 20-му году было зразумела, што у сваёй масе беларускі народ не пойдзе паміраць за рэжым. Не пойдзе. Групка Губопіка так. Ну, групка яшчэ якіх-небудзь там 300 чалавек, 500 пойдуць, можа, будуць страляць. А в асноўнай масе беларусы не такі народ, чтобы яны пайшлі там страляць. Яны больш будуць эвалюцыйніраваць, ну, сілавікі. Яны таксама людзі. Просто шкада, што мы нікоім чынам не ўплываем на іх галовы. А гэта істотна, таму што падтрымка людзей у пагонах спатрэбіцца, і спатрэбуюцца гэтыя людзі ў пагонах, яны спатрэбяцца, таму што, ну, грамадскі парадак, так, армія, межа будзе, пагранічнікі заўсёды патрэбныя. Но вось, дарэчы, я прапаную падумаць, можа, аб стварэнні якіх-небудзь перадач з былымі сілавікамі, напрыклад, альбо там з некімі людзьмі, датычнымі ваеннай прамысловасці. І каб гэтыя перадачы таксама трансліраваліся на Беларусь, а то мы ўсё пра нейкі сектар, пра некую, скажем так, мы размаўляемся, беларусы, вот наша бурбалка, да, тут эміграцыйная, яна ўсё размаўляе пра некія рэчы, якія, мне падаецца, ну, не настолькі істотныя, там, насколькі ну, ёсць патрэба у адукацыі і альбо у пазіцыянаванні некага іншага шляху тым беларусам, якія там зараз. Вось мне так падаецца. Ну, можа, яно і правильно падаецца, але можа быць прычына ў тым, што за гэты час, за гэтыя некалькі гадоў, але наша падзеленае на, умоўна кажучы, на тых, хто застаўся, і тых, хто з'ехаў грамадства,
вот гэтыя две яго часткі некалі адзінага грамадства, хай там з рознымі бачаннямі, з рознымі ідэалогіямі там ці яшчэ чым, яно вельмі разышлося. Вось гэтая мяжа з'ехаў, застаўся, хотя мы раней не ўспрымалі, што это нешта такое важное. Ну падумаеш, з'ехаў, ну падумаеш, застаўся. Мы ўсе беларусы, у нас больш-менш падобныя каштоўнасці, але чым далей, тым больш мы разыходзімся. Тым больш мы, можа быць, сапраўды не разумеем адзін аднаго. Мы ўсе мяняемся. Там людзі мяняюцца пад ціскам рэпрэсій, немагчымасці рабіць, казаць, што хочаш, пад ціскам гэта экспансіі рускага свету. Тут людзі мяняюцца таксама пад ціскам тых свабодаў, якія ў нас ёсць, пад ціскам тых праблемаў міграцыйных, якія ў нас ёсць. А гэта розныя змены. Я згодны з вами, мы разыходзімся і разыходзімся просто тому, што час ідзе. І з гэтым нічога не зробіш. Мы ў большай ступені задаем неправільны фокус абмеркавання Беларусі, будучай Беларусі. Мы з вами, калі яшчэ тут прабудзем 3, 4, 5 год, а то і з 10 год, мы з вами павінны разумець, што тая Беларусь, якая там будзе, яна будзе для тых беларусаў, якія жывуць там, а не для нас з вами. Не трэба выбудоўваць Беларусь. Ну, яны яе будуць в асноўным выбудоўваць. Вось тут вось я песіміст. Ну, у сэнсе таго, што вось тут вось я, можа быць, не песіміст, я рэаліст. Я скажу так. Будучы прэзідэнт будзе там. Ён там жыве зараз уже жывы, ён ёсць будучы кіраўнік, ён, я не ведаю, як ён выглядае, ну ён дакладна уже жывы, ён ёсць. Будучыя парламентарыі, не то, што у нас тут каардынацыйная рада, дзе мы ўсе гуляемся тут, умоўна кажучы, да, у гэтыя выбарчыя гульні, а будуць сапраўдныя дэпутаты, у сапраўдны, я спадзяюся, сапраўдны дэмакратычны парламент, яны ўжо там ёсць, яны ўжо там жывуць, і яны будуць вырашаць як. Ну так, ну іх скажонная там участкі тых людзей скажонная свядомасць. Ну дык што з гэтым зробіш? З гэтым нічого не зробіш, таму што мы можам казаць кепска скажонная альбо не кепска скажонная, яна скажонная часам. І тут, ну, кепска альбо не кепска, мы не можам прыходзіць і навязваць ім правіла гульні. І гэта не атрымаецца. Ну, не атрымаецца гэта экспансія. Максімум, што атрымаецца, гэта некая дапамога праектная. Мы можам прапанаваць нейкі праект. Вось для мяне гэта вельмі істотна тое, што мы прапануем у час X. Вось як наша ідэя X, а вось есть час X. Вось што мы як дыаспара, як беглыя беларусы і як тыя беларусы, якія хочуць туды вярнуцца, з чым мы прыедзем. І тое, з чым мы павінны прыехаць, гэта не грошы. Гэта ідэя, гэта алгарытмы, гэта што мы павінны прывесці туды, дык гэта не проста ідэю, а яшчэ і, ну я не ведаю, як гэта сказаць, можа і ідэю, запал. Мы павінны прывесці і запаліць там, як бы мы ўсё і вот мы такія ўсе поўныя ідэй пры магчымасці, вось муры рухнулі, і мы такія раз на цягнікі перамогі, пра якія нам любіў Чалы свой час расказваць, сядаем, прыязджаем там вось у Ціресполе там ці у Брэсце, вот, і такія там Лебедька, от у мяне проект, глядзіце Конституцыі новые, там эканамісты, от, а у нас проекты эканамічных рэформ, мы вось с Коласам, а вось глядзіце, какую мы тут вам нацыянальную ідэю сфармулявалі, а у мяне яшчэ ў другой кішэні ёсць проект рэформаў адукацыі, там ці яшчэ што-небудзь, а беларусы з таго боку стаяць там, знаете что? Вот где вы там это все там придумляли, формулявали, ідэю, где вы с Коласам там у Варшаве, да? Ідзіце ў сваю Варшаву, там ці там ідзіце ў свой Берлін, там у Вільню, ці яшчэ куды. І што хочаце там рабіце са сваімі ідэямі, праектамі, канстытуцыямі. Я скажу вам, яны правільна зробяць. Калі яны так скажуць на нашу прапанову, значыць, наша прапанова нічога не варта. Значыць, мы тут завалілі сваю справу. Калі яны нам скажуць, эліты тыя, у іх будзе запыт, зразумееце, ну, будзе.
бо у іх будзе запыт на новае, на інавацыі. Калі мы не зможам ім прынесці гэтага, ну все, значыць... А як мы ім зможам прынесці? Вось у нас тут мы разважаем, мы как бы не робім там нейкія цагліны, якімі там прыйдзем і будзем біць па галавах, вот это вот трэба рабіць. Мы разважаем, мы мроем сабе наша бачанне Беларусі, нашай мары. Там таксама мараць. А потом оказывается, что наши мары цалкам розныя. Там яшчэ вот трошечку з нейкімі такими расійскімі куполами, тут у нас можа быць з якімі-нибудь, я не ведаю, там амерыканскімі там якімі-нибудь там і скажуць, знаете что, супадзення нема, вот этого вот нема. Глядзіце, ну паколькі мы такія людзі перадавыя і разумныя, тому што павыязджалі в асноўным людзі тыя, якія падзяляюць еўрапейскія каштоўнасці, і тыя, якія, скажем так, больш-менш актывісты, так, мы павінны зараз, вось я думаю, што гэта наша задача, зараз распрацаваць некалькі рэчаў такіх паэтапных, так, як самазахавацца, як выпрацаваць ідэю, прычым насамрэч не патрэбна саму ідэю, бо час ідзе, ідэя сама можа састарэць. Не патрэбна выпрацоўваць ідэю, патрэбна выпрацоўваць метады, падыходы, так, інструменты. Ім не патрэбна будзе людзям, якія зараз у Беларусі, якія пасля будуць ва ўладзе Беларусі, ім не патрэбны будуць ідэі. Яны самі ідэю гэтую створаць, вось у нас будзе спалучэнне. Ім патрэбны будуць інструменты і разуменне, як гэта рабіць. Таму што яны нашу ідэю, ну, яны все роўно будуць антылукашысцкімі. Ну, як ты не круці, яны будуць антылукашысцкімі, і у іх ідэя будзе, ну, супраць таго, што было, супраць прошлага, у будучыню накіраваная. Ім патрэбны будуць інструменты, тому што яны, седзячы там, яны умеюць карыстацца толькі тымі інструментамі, якімі яны зараз карыстаюцца. У іх няма гэтых інструментаў свабоды, плюралізма, дэмакратыі і гэтак далей. Вось наша задача будзе ім дапамагчы. Ну, зразумейце, вось вы кажаце пра гэты паравоз. Ну, не будзе такога паравоза, дзе сядзе там Святлана Ціхановская і паедзе там з Вільні у Мінск. Такога паравоза не будзе. І тое, што зараз робіць спадар з Канстытуцыі Лебедзька, да, ну, гэта... Можна я скажу? Можна? Так я... Лупі, Андрей. Ось не могу. Глядзіце, спадар Лебедзька распрацоўвае Канстытуцыю, можна іх 10 тысяч распрацаваць. І все у нас такія крычаць пра гэтую Канстытуцыю, аёечкі, давайте вернемся да Канстытуцыі 1994 года, бо яна там такая вялікая. Я выкладаў права. І часам бывае, першая пара на праве, гэта Канстытуцыя Рэспублікі Беларусь, асноўны закон беларускай дзяржавы. Я дагэтуль памятаю, як у мяне называецца першае права. І там штогод я гэтых пар адвёў па 30 штук. А за 11 год там 100... І я вам раскажу, я гэтую Канстытуцыю всю перачытаў, всю. Ну, вось бывае фортачка, і няма чаго рабіць, лістаеш гэтую Канстытуцыю. А ў мне быў варыянт 94-го года. І ведаеце, што я вам скажу? У варыянт 94-го года да яго не трэба вяртацца, трэба пісаць новую. Вот Лебедзька і піша. І ён піша тую старую, ну вы пачытайце яго праект, ну ён не разумее. Канстытуцыя 94-го года, яна значна лепей Канстытуцыі апошняй. Але яна ўжо не адпавядае, яна і тады не адпавядала нашай дзяржаве, а зараз дык ввогуле не адпавядае. Я на двух прыкладах просто патлумачу, вось два прыклады, глядзіце. У нас у Канстытуцыі двухпалатны парламент, і ў 94-го, і ў гэтай. У нас ёсць Савет Рэспублікі і палатка. На халеры нам. Вось на халеры нам двухпалатны парламент. Двухпалатныя парламенты патрэбны этот. Што на халеры вяртацца? Вось яна ўжо тады не адпавядала і зараз не адпавядае. Окей, другі прыклад. За зямлю. У нас в Канстытуцыі напісана, што зямля можа быць двух форм уласнасці. Дзяржаўная і прыватная. Назовіце мне, калі ласка, дзе ў нас прыватныя фермеры трымаюць зямлю? Толькі аренда. Назовіце мне, калі ласка, дзе ў нас фірмы, ну, маюць прыватную. То есть яна дэкларуе фікцыю, імітацыю. Я меў, як дырэктар маёнтка Падарожска, справы з зямлі. Выкупаў участкі, быў БТІ, землемеры, землеўстраіцелі, там, господі. Я вам скажу, вось
тыя людзі, якія мне зараз прыходзяць і кажуць, давайте вяртацца да Канстытуцыі 94-го года, я кажу, вы яе хоць прачыталі? Яна хоць адпавядае, нам не лебедзькаўскую патрэбна, нам не патрэбна не 94-го года і тым больш не Александра Григорьевича апошнюю. Нам патрэбна нанова зрабіць дзяржаву, нанова з новай канстытуцыяй, якая прывядзе тое, што ёсць, да, господи, я уже трошки стаміўся, прывядзе да законаў, якія напісаны на паперы, яна прывядзе тую рэчаіснасць, якая ёсць. Вы зразумелі мяне. І мяне гэта хвалюе, таму што ў нас людзі часам бывае лупяць, вось возьмуць нейкія такія, ведаеце, міфы, да, і ходзяць гэтыя нашы апазіцыйныя міфы, я іх называю, да, і ходзяць там, вось нам трэба тое, нам трэба тое. Я паглядзеў, я чытаў Канстытуцыю так, і некаторыя слушныя заўвагі ёсць у спадара Лебедзькі цалкам. Але, глядзіце, я чаму пра гэта ўвогуле пра закон? Тому што закон вельмі істотны. Першае, што мы будзем рабіць в Беларусі, это мяняць законы. Это рэформа заканадаўчая будзе. І глядзіце, у мяне калісьці там у ЕГУ выкладаў спадар Голубеў Валентин. І ён чалавек, які распрацоўваў, там, калі вы адкрыеце 94-м годзе, там напісана Голубеў, так? І ён мне расказваў, як гэта рабілася. І самае галоўнае, не дапусціць людзей да распрацоўкі новай канстытуцыі. Гэта будзе самае галоўнае, не дапусціць людзей, якія могуць зламацца пад ціскам. Таму што тую канстытуцыю, па словах, я не ведаю, жывы ці не жывых, дай Бог здароўя, калі жывы, спадар Голубеў, я скажу так, на тых людзей ціснулі, вы просто не ведаеце, як яна пісалася, як ціснулі ствараць двухпалатны парламент, хаця яны казалі, нам не патрэбна, да? Ціснулі на артыкулы, ціснулі на тое, ціснулі на сёе, і гэта вельмі істотна, но пра гэта можна цэлую перадачу яшчэ казаць, я не буду зараз засяроджваць увагу. Зразумееце, я просто выкладчык права ў каледжы, мне гэта было зразумела. І мне, ведаеце, я калі убачыў тое, з якімі лозунгамі выходзяць нашыя людзі на мітынгі, я зразумеў, што все не ўдасца. Тому што я, як выкладчык права, хацеў, я параўноўваў, я яшчэ і гісторык, я параўноўваў, ведаеце, як выходзілі ў 17-м годзе. Паглядзіце на транспаранты, так? Там выходзяць за тое, там, далой тое, там, давайце там за правы, яны выходзяць, вы паглядзіце фотаздымкі. За што ў нас, прабачце, можна ругнуцца адзін раз маленечка так? У нас выходзяць, вось, людзі выходзілі з транспарантамі не за права, не за новую канстытуцыю. Мала такіх было. У нас выходзілі высмеяць Лукашэнку, там розныя карыкатуры. І прабачце мяне, з гэтымі выходзіць на дэманстрацыю са смехуёчкамі, як бы, прабачце мяне, а не тут. І я бачу, калі у вас такія лозунгі, вы атрымаеце то, што атрымаеце. І гэта праўда. І мяне вельмі мяне, я думаў, атрымаецца та перамога, не атрымаецца. Вось маршы ідуць кожны тыдзень. І убачыў, Тутбай тады яшчэ працаваў. На Тутбае вось гэтую вось артыкул быў, да, пра транспаранты. Яго можна хіба што знайсці ў інтэрнэце. І мне стала, як бы, сумна, што вось з такой ідэяй выходзяць людзі. І калі яшчэ наступны артыкул, ведаеце, выйшаў, я сканчваю уже, наступны артыкул, калі мужчына, які працаваў у ЖКХ, у нядзелю развешваў чырвоныя-белыя сцягі, а ў панядзелак ехаў на машыне ў ЖКХ і збіраў іх з гэтых слупоў. І я зразумеў, што ўсё не атрымаецца. Мне вельмі тады сумна стало. Правда ж, я не з'ехаў, я думаю, застаўся яшчэ там, думаў, нешта рабіць там, да. Но зразумейце, я сканчваю, зразумейце, вось калі мы зразумеем істотнасць закона, ён вельмі важны. Калі мы зразумеем, што трэба выходзіць за правы, а не супраць там зрынуць аднаго чалавека. Зрынем мы яго, атрымаем мы тое самае. Прыйдзе другі такі ж самы, там, я не ведаю, хай бы там Віктор Бабарыка прыйшоў бы. Мы ж выходзім за змену чалавека, а не за змену сутнасці нашага быцця. І вось калі мы наступнае, у нас адбудзецца перамены толькі тады, калі мы вось выйдзем і у нас на транспарантах будзе нешта іншае намалявана, а не вось этой карыкатуры на Александра Григоровича і всякие там, не буду называць гэта ўсё. Таму што, можа быць, беларусам насамрэч вось гэтыя ўсе правы, свабоды і ўсё астатняе насамрэч не трэба.
бо гэта адказнасць, а ім трэба было новага Лукашэнку, больш сучаснага, не вось гэтага, які ледзь стаіць на каньках на лёдзе са сваім пёсікам і на ўсё кажа: «Горелка вас вылікуе, где вы видите тут гэтага ковіда? Я не вижу, значит не...» А ім трэба было больш сучаснага, такого апгрейджанага. Залатыя вашыя словы, тому что заўважце, як гэта все адбывалася. Мы памятаем, нам трэба абавязкова зрабіць шчыльны аналіз по другой паловы 2020 года. Шчыльны аналіз, нават 9 месяцаў 2020 года. І мы павінны яго зрабіць, тому што як гэта ўсё адбывалася? Вось прыйшоў Віктор Бабарыка. Вось ён выйшаў са сваёй праграмай. І панясліся толпы, просто вера. Ну, люди споймали веру, ведаеце, вера не патрабуе доказаў, яны просто пайшлі і ўсе подпісы за яго ставяць, потому что яны праглядзелі яго некалькі інтэрв'ю, і я таксама гэта ўсе інтэрв'ю, я не пашоў, правда, ставіць подпіс, я праглядзеў усе гэтыя інтэрв'ю, і ведаеце што? І яны верылі, і ў гэтых усіх інтэрв'ю Віктора Бабарыкі я там 4 гадзіны праслухаў, і ў нашай Ніве, там і ў розных, было 2 разы ўзгадненне рэформ. Чаму беларусы пашлі за Віктором Бабарыка? Бо ён не нёс рэформы. Вы правы, залатыя вашыя словы, што Віктор Бабарыка гэта новы апгрейджаны Александр Ігорович. Ну, Александр Ігорович не прапануе рэформу, Віктор Бабарыка прапанаваў бы касметычныя рэформы, бо у яго ў інтэрв'ю, праслухайце яшчэ раз, калі ласка, яны ёсць у інтэрнэце, у яго няма гэтага слова, што мы будзем рэфармаваць. У яго няма павесткі, праграмы не было. Яго былі такія, мы зменім, вось мы там трошки вось гэта падправім, трошки падправім. Но сутнасць сама заставалася бы, і вы правильно сказалі. І мне было ўжо тады сумна, тому што я кажу, мне шмат знаёмых побегла там в Волковыску і в іншых гарадах, Слоніме, ў Кобрыні, ў Бабруйску. Андрей, там мы подпісаліся за Бабарыку. Я кажу, ты інтэрв'ю глядзеў. Я кажу, што ён прапануе? Ніхто толком не можа. Вера, ведаеце, вось вера мне сама так прыкра стала за тое, што нашы беларусы такія яны неўдумлівыя, яны просто убачаць вось 3 словы: банкір, з эканомікай нешта звязана там яшчэ нешта там, і все. І пасля ўжо пачынаецца сляпая вера, якая не трэба доказаў, і яны ўжо на кухнях абмяркоўваюць, не гледзячы на інтэрв'ю на тэлевізар і ўвогуле на мінулае чалавека, якога яны абіраюць прэзідэнтам. Яны ўжо все ўжо не патрэбна. І тое самае на веры і Светлана Ціхановская пайшла. Яна пайшла на веры. А я бы хацеў бы, каб людзі выбіралі прэзідэнтаў не верай, а розумам. На жаль, вось я бачу, напрыклад, іншыя выбары, тыя ж самыя ў Венгрыі, так, людзі абіраюць прэзідэнтаў в большасці ступені розумам. Не столькі з розумам, колькі ўсё ж такі абапіраючыся на нейкую ці сваю, ці прапанаваную ідэалогію, ці ідэю, якую прапановвае чалавек. У нас таксама вось выйшаў Віктор. А што мы тады зробім, калі ў нас няма ідэалогіі? Як бы это нам слова не падавалася нейкім такім запэцканай камуністамі яшчэ ў свой час, але і калі не маем ідэі. Слушно, вы кажаце, Зміцер наконт ідэалогіі і ідэі, і глядзіце, калі ўжо фінал, так, я скажу так. Ідэалогіі у нас няма. Я выкладаў 2 гады ідэалогію, пасля забралі у мяне гэтыя прадметы, сказалі, нешта ты там не тое кажаш, так. А яе няма. Вось калі вы як выкладчык выйдзеце і возьмеце праграму, там 20 гадзін, так, вось 20 гадзін гэтай ідэалогіі. І там няма, там першы пункт нацыянальны падмурак, другі пункт там выбарчая сістэма, там такія тэмы такія, а дзе сама ідэалогія не зразумела, там у чым яна як бы, і яе няма, вы правы, і няма ідэі, няма ідэалогіі. Калі б была ідэя, то мы бы ідэалогію ўжо на яе выпрацавалі бы ідэалогію згодна з самой ідэяй. Яе няма, і я вам скажу, яна з'явіцца, Зміцер. Пачакайце, яна з'явіцца тады, калі мы хаця бы тэарэтычна зможам прыехаць у Беларусь. І вось я вам казаў ужо, вось гэтае спалучэнне тых і нас, тых людзей, якія там зараз 8 мільёнаў, і дасць нам нашу нацыянальную ідэю. Беларусь вашай мары, гэта краіна, дзяржава з якім рэжымам?
гэта прэзідэнцкая краіна, парламенцкая, анархія, вялікае княства літоўскае 2-0. Моя мара, канешне, гэта Беларусь з парламенцкай рэспублікай, дзе менавіта парламент будзе выбіраць кіраўніка дзяржавы. Вось кіраўніка ўрада і прызначаць урад. Таму што я спадзяюся, што і так і будзе. На жаль, у нас яшчэ моцны такі патрыархальная інерцыя, вось па-рускі невежества, я не ведаю, як это, патрыархальная інерцыя вось неадукаванасці, і людзі, нават самыя разумныя людзі, з якімі я размаўляў, і ты прыходзіш да яго, ён інжынер там разумны, ты размаўляеш там і медык, і педагог. І яны ўсе па-свойму разумныя. Но калі яны ўсе збіраюцца да кучы, так, і калі пачынаюць вырашаць, я бачу, што як выкладчык, я бачу, што, на жаль, я такое таксама не трэба сваім выбаршчыкам казаць зараз, прабачце мяне, но я скажу праўду. Я скажу праўду, што вось яны як трохлетнія, ну, як там у пачатковай школе, вось людзі. І мне такое было, і я бачу гэта, я гэта адчуваў напрыканцы 20-го, на пачатку 21-го года, калі я там яшчэ застаўся, і ў курсах мовы на мову мы збіралі людзей, і мне падавалася, што ўсе ж такія, як я, як выкладчык, ну там пачыталі канстытуцыю, там пачыталі выбарчы кодекс, там, а я спытаюся, а што вы, чаму ў выбары не ўдаліся, што вы там этот? А яны такія, а мы не ведаем, а я прынёс з работы, тады ж працаваў яшчэ, прынёс з Вулкавыскага каледжа гэты кодекс, ведаеце, выбарчы. Яны першы раз бачаць, я кажу, чого вы былі на той момант назіральнікамі і не адчынілі яго. Ну што ж, вось такія ў нас наіўныя беларусы, яны вераць, яны чамусьці пайшлі верыць, што рэжым можна праз выбары змяніць. Ну зразумейце ступень інфантыльнасці людзей. А як? Сілавы сцэнар прапануеце? Выкладчык. Да зброі заклікаеце, што? Вы правакатар, змейцер, правакатар. Я скажу так, пратэст не абавязкова сілавы. Пратэст можа быць сабатажам. Ну, і гэта дзейнічае, і я вам скажу, што у нас гэтага проста людзі баяцца, тому што, ну, вось былі пратэсты, так, вось яны ідуць, да, вось канец жніўня, так, хто у нас пратэставалі на плошчы, а трэба было пратэставаць супраць дырэктара у калідоры ў кабінеце. Вось там трэба было пратэставаць. І я сам быў, скажем так, мне становілася сумна і прыкра. Я ў Вулкавыску бачыў, што, ну, я спадзяваўся, што недзе знайдуцца людзі. Ну, у мяне была такая надзея, так? Я быў таксама трошкі інфантыльны сам. І у мяне была надзея, што недзе ёсць некія людзі, якія вырашаць, зараз прыйдуць і вырашаць. Вось я іх падтрымаю, як там сам выкладчык, дырэктар там маёнтка, там дырэктар турфірмы, я іх падтрымаю. Ну, недзе яны ёсць. А мы пайшлі ў жніўні, так пахадзілі, ну, а дзе гэтыя людзі? Ну, мы прыйшлі да райвыканкама, ось я асабіста. Я чакаю, там быў свабодны мікрафон, вось як зараз, Вулкавыскі на райвыканкаме. Мікрафон, людзі выступалі, на плошчы выступалі, а людзей не, а тых людзей, хто бы пайшоў, хто бы падтрымаў з, скажем так, дырэктароў і іх замаў, не было там на плошчы. Тому что эліты не прайшлі, народ пайшоў, так? А эліты, ну, сидзелі і глядзелі на ўсё гэта. І народ, замест таго, каб хадзіць па плошчы, там, добра, на маршы можна хадзіць, ну, вы ідзіце ў нядзелю на маршы, а пасля ідзіце у панядзелак да дырэктара, калі гэта дзяржаўнае прадпрыемства, альбо там установа адукацыі, альбо установа медычная. Хто пайшоў? Дзе вы бачылі артыкулы? Ну, дзе хадзілі там масава гэта? Што, Салігорскай электрасеткі пайшлі? Альбо там Полацк, я не ведаю, Полацкі лясгаз пайшоў? Не пайшлі, таму што вы ў мяне пытаеце, якія беларусы? А беларусы, мы ўжо пачыналі з гэта казаць. Беларусы, насамрэч, даволі такі хітры народ. Вось, а безлічна па-рускі. А безлічна мы пайдзём на плошчу, пойдем на дэманстрацыю, мы подпішемся на нехта, тому что нехта таксама абязлічаны. Мы все робім абязлічана, мы боимся адкрыць твар, і гэта не прэтэнзія да беларусаў. Я разумею, што все такімі не могуць быць. Але эліты, ну, людзі, якія лічаць сябе элітай, яны павінны гэта рабіць, яны павінны адкрываць твар, яны павінны весці за сабой.
а яны не павялі людзей. І я вам скажу рэцэпт, калі ў нас будуць перамены. Калі альбо народ пойдзе по калідорах у кабінеты і дастане зашкварнік таго дырэктара і спытае яго: ну что там, Семёныч, ну ты з намі альбо ты за ўладу, ну і там яго прышпіліць у яго ж этот. Альбо калі эліты скажуць: мы з вами, ну тады ўсё хутка адразу адбудзецца. Вось такі рэцэпт, і так яно спрацуе, па-іншаму ніяк. Я разумею, что 9 месяцаў ці колькі там гэтыя вынашвацца мусіць у беларускай нацыі этноса нацыянальная ідэя, ну уже некалькі стагоддзяў вынашвае, прынамсі, як мне падаецца, ну ці можа ўжо былі, але мы уже не памятаем тыя ідэі, якія былі у папярэдніх перыядах. Тым не менш, Андрэй Колас, вось як сам па сабе, як адзінка, як вот ён там у сваёй хаце з краю, у адпаведнасці з якой ідэяй жыве? Цяжкае пытанне. Андрэй Колас жыве з ідэяй заставацца чалавекам. Вось у мяне людскасць. Я хачу заставацца чалавекам. Я чалавек, не рабіць подласці, не рабіць гадасці. З ідэі таго, што трэба жыць сваё жыццё годна і рабіць тое, што ты мусіш рабіць, тое, што трэба рабіць. А як яно будзе, хай яно будзе так, як будзе. Я раблю... Андрэй Колас робіць так. Ну і ўсё. І добро. Я за добро. Моя ідэя — гэта жыць па законах добра. Вось. І рабіць тое, што ты робіш. Все. Ну, жыць як чалавек. Мне, вось я не ведаю, у меня слово просто такое: чалавек. Вы ведаеце, мяне, калі былі допыты, вось запыталі ў мяне, хто ты, ну, як ты жывеш на допытах там у ваўкавыскім изолятары, так? Я сказаў: хто ты? Я кажу, я не ведаю, што адказаць, ну, там, хто ты па жыцці, да, там. Я кажу, я чалавек. Ну, я чалавек, ну, я выкладчык. І я ўсіх заклікаю: давайте жыць як людзі, па-людску жыць. І гэта моя, ну, не то чтобы ідея, но гледзячы на тое, што зараз творыцца ў Беларусі, ну, як шмат людзей робяць рэчы, якія не трэба рабіць, а ад якіх не адмыешся. Да і у нас тут хапае, не будзем казаць тут. Што мы ж тое самае адлюстраванне беларусаў тых, правда ж? Мы ж такі самы зрэз. Сюды прыехалі тыя ж самыя людзі, якія жылі там. У нас тут таксама хапае. Ну, я спадзяюся, што ўсё ж такі добро, яно як бы пераможа, і ўсё ж такі тое, што адбывалася, і тое, што адбудзецца, гэта мы былі на баку добра. Мы былі на баку добра. І заўсёды я веру ў добро, як той песенькі, мы сёння з вами цытуем песенькі, і верыць буду. Ну што ж, у прынцыпе, вельмі годнасць, чалавечнасць, людскасць, ну ці, можа быць, проста жыць і рабіць сваю справу годна. Так. Вось вам нацыянальная ідэя, аказаў, што не можа ніяк разрадзіцца. Дзякуй вялікі. Вось гэтую кнігу з удзячнасцю за такую выдатную размову і такую шыкоўную нацыянальную ідэю, якую мы з дапамогай кесаравай сячэння, але вынайшлі, ці скажем так, прамовілі з Андрэем Коласам. Дзякуй вялікі яшчэ раз. Да сустрэчы. Жыве Беларусь. Жыве вечна.